Казка пра ката Чарныша і ягоных сяброў. Раздзел 1. Вячэра. Калісьці жыў быў кот па імені Чарныш. Ён жыў са сваімі сябрамі. Ягонымі сябрамі былі куры, квоця, бурка, бялуха, рабуха, чарнышка, рыжуха, шпаркуха, хітруня. Таксама з імі жыў певень па імені Кагут. Яны жылі на першым востраве, у невялікай белай глінянай хаціне. Там было ўтульна, і яны ўсе былі вельмі шчаслівыя. Хаціна стаяла ў лесе. Востраў быў пакрыты рознымі дрэвамі. Некаторыя з іх былі фруктовымі. Ніхто не турбаваў там сяброў. Ім нічога не бракавала. У курэй былі добраўпарадкаваныя гнёзды, дзе яны спакойна неслі яйкі. Месцы, дзе яны кубліліся і рыліся. Чарныш, Кагут і куры мелі сяброў на іншых астравах, але тут яны жылі амаль самі. У іх быў свой надзейны карабель, на якім яны плавалі на любы востраў, які хацелі. У сяброў таксама быў вялікі агарод, які яны старанна абраблялі. Аднойчы яны селі ўсе вячэраць, кожны за сваю талерку на сваім месцы. У ката Чарныша на талерцы былі смажаныя піражкі са смятанай і мёдам, у квоці пшаніца, у буркі і бялухі кукуруза. Рабуха вельмі любіла гранат. Чарнышка ласавалася семачкамі, рыжуха і шпаркуха клявалі ячмень. Хітруня ў той дзень толькі цыбулю нарэзала, а Кагут чакаў, пакуль хто-небудзь пакіне што-небудзь няз'едзенае, каб ён мог даесці. «Кагуце, што ты любіш есці?» – спытаў Чарныш. «Мне ўсё роўна, што есці. Дарэчы, мы даўно не былі на рынку». «Ко-ко!» – пагадзілася квоця. «Хто-небудзь хоча што-небудзь купіць?» – спытаў кот. «Маё збожжа ўжо заканчваецца», – паспяшалася сказаць шпаркуха. «Нашы запасы таксама змяншаюцца», – усклікнула бурка. «Ну тады вырашана. Заўтра мы адплывём на 4-й востраў. Спадзяюся, нам удасца пабачыць і нашых сяброў».